Броктон, Массачусетс. Год тому. Что за пиздец ты творишь? Ты ёбнутая? Бля! Дел. Агучана студіяй Гаварунбай. Раздел 5. Твоя черга. Не-не, мам, у тебя выйди. Давай. Ладно, готова? Добро. Ага. Раз, два. Давай, раз, два. Не могу, не могу. Вода трапляе ў нос, і я іду на дно. Стаяць да гары нагамі не маё. Хіба твой бацька ззаду прыстане? Боже, мам, што за мярзота? Ну а як ты нарадзілася? Боже, можа досыць? Па-мойму, ён з маёй школы. Дык калі ён з тваёй школы, можа пафліртуеш з ім? Без мяне. А з выгляду ён нішто такі. З працай, а можа з машынай. Я сказала без мяне. Што, ўжо ёсць хлопец? Або дзяўчына? Боже, мам, ды мне пофіг, абы ты шчаслівы была. А яна з машынай? Проста мне цяпер не да хлопцаў і ўсё. Якой дзяўчыне ў 14 не да хлопцаў. Мне няма калі. І чым занятая? Розным. Думаю, падацца ў прэзідэнта класа. Стой, ты сур'ёзна? Так, напэўна, проста не ведаю. Я не з тых, за каго людзі пойдуць галасаваць. Я ім, здаецца, не вельмі падабаюся. У сэнсе. Ты разумная, добрая, прыгожая, ты пад вадой на руках стаіш. Мам, я б за цябе прагаласавала. Ведаеш што? Я ж не скончыла школы, дык можа мне вярнуцца ў яе і прагаласаваць за цябе? А не гош, адзін твой голас і я на самым версе. Магчыма. Не ведаю, проста я не з тых, каго заўважаюць. Вядома, ты нос ад кніжкі не адводзіш. Затое ў прыёмнай камісіі мяне заўважаць. Ладно, пора і мне нечаму цябе навучыць. Калі нечага хочаш, то ідзі і дамагайся. Усё для тых, хто падабаецца. Падкрэслі свае плюсы. Хацела б я сказаць, што ў цябе цыцкі вырастуць. Але адна з бацькам табе няма чаго ўзяць, таму няшнасць твая ўсё. Гэй, сімпотны. 2 пінакалады, калі ласка. Ёй, без алкаголю. А можа, трошкі і дадаць. Мам, і запішыце на рахунак нумару 219. На імя? Грасіела Кампас. Дзякуй, міс Кампас. Вам дзякуй. Што? Ну, схлусіла крыху сапраўдная Грасіела ўсё абскардзіць злачынства без ахвяр. Ну, ты толькі што назвала і ахвяры злачынства. А яшчэ ты казала, калі падабаешся людзям, можна дамагчыся ўсяго. Ну, часам, каб спадабацца, трэба стаць нейкім іншым. Я ў прыбіральню. І памятай, ты дачка Грасіелы Кампас. Мы прыехалі з Філі на канферэнцыю па медтэхніцы. І дадай нечага такога, каб змахнуць на дзіця тых, хто прадае доктарскую хрэнь. Ну, дзякуй, мама ж палегчала ад такога. Ды годзе, ідзі пафліртуй з ратавальнікам. Хай вы крэмам намажа. Ладно? Гэй, здароў, гэта моя дачка. Можа, апосум? Ён, бля, мяўкае. Апосумы не мяўкаюць. А ты што, дысер па апосумах пісаў доктар навук? Скуль табе ведаць? Гэта кот, дэбіла ты. Можа, пакінем, назовём Дрейкам? Ніякіх нахуй катоў. Гэй! Гэй, хуля ты робіш? Хачу напалохаць, каты гэтага не любяць. Ведаеш, хто яшчэ гэтага не любіць? Я. Годзе. Казаў жа, бля, гэта апосум. Я казаў вам не грукаць у хаце. Дзе ваша маці з сястрой, яна не адказвае на смс-кі? Не ведаю, яна казала мне, што пра дзявочы дзень. Што? Калі яна казала? Калі я з імі папрасіўся. Бля, вы мяне ўгробіце. Чаму мы не робім пацанскія дні? Таму што вы мяне бесіце, ёбалы.
Ебанутый, за что? Мало? Я ж казал тебе, дебила. Тихо, тихо, там кот, бля. Пробачте, з ким ви тут спинилися? Я дочка Грасіели. Кампас. Мы приехали на медицинскую конференцию. Гэта яна, моя мама. Яна докторка, типу кардіомоніторы і яна моя мама. Гей! Що тут відбувається? Хтось користається рахунком міс Грасіели Кампас без яе дозволу. Так, ну, я Грасіела. І ви знайшлі, хто гэта можа быць? Мне прикро, магчыма, на рэсепшене нешта паблыталі. Ніхто нічога не наблытаў. Я Грасіела Кампас. А гэты купальнік, відаць, таксама запісаны на мой рахунак. Адкуль у вас купальнік, міс? Я купіла яго. Няма слоў. І ў мяне таксама. Што за бясчынне, я не ведаю, што гэта за лаферында. Што за шахрайка, але я Грасіела Кампас? О, ладно. Вы гэта сур'ёзна? Дакажы, што ты направду Грасіела можаш? Я тут у купальніку, так? А я докажу. Ах ты ж проблядь! Для тебя, сука, миссис Кампас! Супакойцеся, мы не хочам тут канфліктаў. Вы, блядь, догуляліся! Я гаўном! Залю ваш гатэль на трипадвайзеры! Вас назовуць сранотелем! Я нацкую на вас свайго адваката, а табе, сука, покажу, Эрен Брокович! Гей! Гэта ж моя торба! Гей! Не бегаць! Ратавальнік цябе заўважыў! Так, а не гош! Дякуй! Божухна, як мы іх! Не думала, што надыбаю такі. Ого! Грасіела то яшчэ агеньчык. Гэта сука мне нават падабаецца. Ну што? Пагана неяк. Пагана? Чаму? Бо я разгубілася, забыла легенду, запанікавала. Гей, гей! Не выбачайся, што ты лепшая за мяне. Ніколі. Чуеш? Так. Так. Я там бачыла аб'яву пра з'езд сям'і Мёрфі. Прыкінемся заўтра Мёрфі. Наўрад ці мы з'едзем, калі яшчэ ў той гатэль, можа, і ніколі. Ну і ў сраку яго. У іншым хоць пячэнькі даюць. Не люблю тыя пячэнькі. Я таксама, але гэта мяне не спыніць. Бацьку ні слова, што руліла. Добра? Гей! Вы дзе гэта шляліся? У бібліятэцы. У бібліятэцы, ходь сюды. А тебе просто шманіць кнігамі. Ды где? У парк-гатэлі. Дона, ты зноў по басейнах лазіш? Харэ ўжо. Дык пабудуй мне басейн, каб я не матлялася ў горад будаўнік, ты, блядь, ці не. Просто выры яму і залі яе вадой. Я вырыў тебе яму. Ага. І скокну яе нахуй. Нарэшце. Каб з вами больш не мець спраў. Ладно вам. Так. Даруй, тата. Так. Ідзі ў Пайду хату. душ прыму. А гэта што? Я ж не купляў табе купальнікаў. Грасіела купіла. Што, блядь, за Грасіела? Яна купіла купальнік твоей дачцэ васеняны. Ходь сюды. Не ўцягвай нашу дачку ў свае блядскія схемы. Прабач, дрэнная я дзяўчынка. Так. І не трэба Дэлайлі быць такой жа. Гей, Дэлайла добрая. Усёк? Ладно, детка. Нам і Доны з галавой хапае. Свет ляснет яшчэ адной. А што я привезла? І што там? Нішто сабе, малюскі. Яны ў кляры? Бо не хачу плаціць за пакет з паніроўкай. Хто тебя кахае? Ты. Мерзота, вось хто ты! Чым пахне? Тунец, выманьваем кота. А можа, не кота. Ды кота, бляха, выцягну і прыдушу, гада. Гей!
Консервы мои не марновать. Открыли, так жрите. Гей, я ну за стол, як нормальные люди. Ты Давайте. без жартов мне. Боже. Ваша сестра має що об'явить. Так, про школу. Расскажи. Іду у президента класса. Что? Хіба гэта не конкурс популярности? Ні, ну і що? А з чого ти популярна резко стала? Ні з чого. Я налічу тебе лепший, бо книжки читає. А ти зайздростиш, бо читати не вмієш. Умею. Ага, тоді скажи по літерах. Ресторан. Я тут ем, а ти нахуй Гарвард ладиш, бо не можеш. Могу, я по літерах нахуй скажу. Гей, Нахуй! я блок завалю. Чуєш? Змовкли ободва. Я думаю, вибори будуть їй на користь. Вилізе з раковини. Наша тихоня стане популярною. Хіба їй не насрать, подобається на кому ці ні. Похуй. Коли люди тепер не муділи, то обов'язково стануть ими пасля. Кажу тобі, Дел. Ну, у тебе фора ёсть. Дякую за добре слово. Я уроки робіть. Ботан. Гей, Дел, ходь сюди. Завтра поедем с тобой у краму и купим ватманов, блискавок, маркеров и фарбов. Як выиграть у выборах без постеров, га? А хто заплатить Грацийола, бо я за гэту хуйню платить не буду. Не буду, яна выиграю выборы, ясно? Пустое марнотравство часу і грошей. Гей, ешь что там у тебя и не ный. Голова вилізла. Блин, ты живый? Господом клянуся, закатаю яго ў сцяну разом з котом. Ну і припісткаў мы з тобой выгадавалі. И одного будущего президента. Иди за уроки. Задай ім. Прибяры локти со стола. Калі што я нормас. Ну і лады. Вітаю, ёсць хвілінка поговорить про донорство крови? Не. Мы шукаем волонтеров, каб сок разливать. Морду б ім набіць, каб крыві донарскай набраць. Супакойся, будзем падыходзіць да ўсіх і размаўляць. Я ненавіджу людзей, а мне трэба ім спадабацца, таму усміхніся хоць раз у жыцці. Нейкая ты на дзіва бадзёрая. Мама дапаможа з выбарчай кампаніяй. Ахірэць! Твоя? Сур'ёзна? Дык добра ж. Не ведаю, што больш дзіўнае, што ты балатуешся, ці што твоя мама дапамагае. Не гані на яе, яна стараецца. Часам. Вітаю, вітаю. Я Адела, гэта Неталі. Гэта саюз лесбіянак ці... Ненавіджу людзей. Праз тыдзень будзе здача крыві. Для нашай каманды. Нашага брамніка траўмавалі. Яму заехали коньком у ярэмную вену. Вену разорвала. Крывішча свістала, як з ябанага крана. Ён ледзь канькі не адкінуў там на лёдзе. А калі прыехала хуткая, яны слізгалі па ягонай крыві. А адзін нават абрыгаўся. Ябаць, якое відовішча было. Так, але ўрэшце яго выратавалі. Дзякуючы людзям, якія здаюць кроў. Тыпу вас. Дык што скажаце? І што мне будзе? Задавальненне, што дапамагла? З урокаў адпусцяць? Так. З гэтага і пачала б. Дарэчы, я балатуюся ў прэзідэнты класа, таму, можа, прагаласуйце за мяне? Дам спісаць дамашку па інглішы. Ага, яна ў нас добаны ктулху інгліша. Я не ведаю, што гэта. Менавіта. З ейнай дамашкай і не трэба будзе ведаць. Згода. Гей, слухай, а гэта не цябе з тваёй буйнай мамкай днямі выгналі з парк-гатэля? Яна на Оксі? Ці на Крэку? Ці на ўсім адразу? Гей, страшыдла, хуйца смактані. А ведаеце, а падамся і я ў прэзідэнты. І кампанію сваю назову «Крэк» для мудэк. Чула? Эрик Пауэрс цябе пакрэквае. І, дарэчы, калі даеш у сраку, гэта не значыць, што ты цэлка. Таму хуй вам! Дзякуй, на выбарах дапаможа. Хуй на іх. Даліся табе гэтыя блядзі. Да ладно, я баць тых шмар. Ладно, пайшла, мяне мама забірае. Да заўтра. Дзе мама? Захварэла.
Сідай. Сідай давай. Гей, Дел, дорогое говно. Але патрэбнае. Як за мяне галасаваць, калі мяне ніхто не ведае? Ведаеш, для гэтага постары нахуй не патрэбныя. Чорнага маркера хопіць. Хочаш, каб за цябе галасавалі? Распішы сваім іменем сцену ў прыбіральнях. Я так нумар тваёй мамы дастаў. Мама абяцала фарбы. Гей, што такое? Мне падабаецца ружовы, але зялёны гендерна-нейтральны. Гендер што? Што за хуйня? Гей, на мяне глядзі. Я не буду купляць абодва. Бяры адзін і папіздзячылі адгэтуль. З мамай было б прыкольна. Ну, мамы тут, як бачыш, няма. Бачу. Дэл, ну вось, навошта яно табе? Што? Ды ўсё гэта гаўно. Гэты сраны конкурс папулярнасці хернёй гэтай маецца за галасы. Я люблю дапамагаць людзям. Гэта дрэнна? Можна дапамагаць і танней. Скажам, сядзець на срацы роўна і не вырабляцца. Гэта лепей, чым канькаць увагі, купкі ябаных выблядкаў, якія і пляўка твайго не вартыя. А можа, я хачу, каб мяне заўважылі, каб цанілі. Разумееш? Ну, я цаню цябе, мама цэніць. А іншыя пра мяне і слова добрага не скажуць. Не пра мяне, ну ты зразумеў. Гэта ты пра маму? Бяры зялёны. Ён нагадвае людзям пра грошы, бо людзі прагныя ўябаны. Думаеш? Так, а не гош. Фарбы спатрэбіцца няшмат. А похуй, набяром фарбы і пахнючых маркераў. Пойдзем з табой у адрыў. Давай. Гей! Вы што, долбоёбы, там творыце? Кота выкурваем? Выкурваеце? Зусім ебануліся, спаліце нахуй мой дом, а ну аддаў! Хутенька давай! Кота выкурваюць. Всё. Даў Бог деток. Дела, давай покладём паперчыну, каб не парасячыць, а не завэзгаць стола. Ён і так завэзганы. Таму што нехта не ведае, што такое падстаўкі. Падстаўкі, кажаш, чаго раптам Марта Сцюарт зрабіўся? Ды ладно, што заўгодна пойдзе за гробаную падстаўку, ды хоць Дэліна кніжка. Да ёпарасете, Дона! Нічога, нічога. Якое нічога? Гей, супакойся, я зраблю яшчэ адзін. Ты ведаеш, колькі каштуе гэта гаўно? Не. Канешне, ты ж не паехала ў краму, як абяцала. Боже, ну ты жмінда. Я-то жмінда, і што? А ты, сука, ганьбіш нас усіх. Тата, даволі. Не. Твоя дачка рве сраку, хоча стаць прэзідэнткай. А ты хоць як дапамагла? Усе ейныя сябры сцябуцца. Што ты? Што я? Сцябуцца? Пойду пиво выпью. Один. Так, круто ты придумал, я с тобой. Так, хуел, я ж сказал один. Я нічога пра цябе не казала. Ён проста сёння... Прабач. Зноў выбачаешся за тое, што лепшае за мяне? Не трэба. Ён супакоіцца. Хай заве мяне як хоча. Ён кажа, што думае. Як табе... Круты чэл галасуе за Дэл. Мне падабаецца, таму што ахуенна. О, табе па мастачкі. Некалі я малявала. Малявала? Збольшага графіці. Здорава.
Прочитай свою промову. Я ще не дописала. Яны тебе будуть обожать. Адкуль ведаеш? Таму што я тебе обожаю. А калі не полюбяць, я заб'ю іх. За справу. Ладно. Ладно. Вітаю усіх. Я Дел Лучеці, я балатуюсь у прэзідэнты класа. Гэта моя дачка! Я не збіраюся даваць тупых абяцанняў, якіх не стрымаю. Бо я заўжды выконваю ўсё, што абяцала. Бо я люблю дапамагаць людзям. І так, мы нарэшце папром завэзганую форму для фізры. Павесім апараты з тампонамі ў жаночых прыбіральнях і замажым дзірку для назірання ў распранальнях, якая засталася з часоў ранняй пенсіі трэнера Портера. Дел, ты под кайфом? Слухайте, называйте мяне як хочаце. Можете не любіць мяне. Просто ведайце, што вы мне падабаецеся. І я хачу быць карыснай. Вось як з донарскай крывёй для Гордзі. Спадзяюся, вы дасце вам дапамагчы. Таму круты чэл галасуе за Дел. Мір. Добрая промова. Там сказали, что я под кайфом, але хоць імя маё знаюць. Сказаць праўду, Гордзі мой добры сябар. Я таксама ў камандзе. Да ладно. Ага. І з донарствам у цябе клёвая прыдумка. Дзякуй, што табе на ўсё не пофіг, як большасці. Ага, дзякуй. А мама твая, яна бунтаўшчыца. Так, яна без башкі, але вясёлая. Прыходзь неяк на гульню, просто паглядзець. Маму прыводзь. То бок, прыходзь просто ты. Як выйдзе? Так. Я прыйду. Добра. Тады пабачымся. Мам! Гей! Дзе мама? Хачу расказаць ёй нешта. Делайла. Моя прамова. Трэба расказаць. Делайла. Чакай, дай маме расказаць. Делайла. Ходь сюды. Што такое? Слухай, я мушу табе сказаць. Ты толькі пакляніся. Паабяцай мне, што не будзеш плакаць. Абяцаеш? Слухай, мама. Твоя мама учинила одну дурню. Яна... Делайла, яна не вернецца. Яе няма. Сказали, была авария. Гей, ты обещала, что не заплачешь. Не плачь. Я і не плачу.
Гей, чаму ти мяне пазбягаеш? Не пазбягаю. Як ты? Як мяркуеш? Даруй, піздос тупое пытанне. Там выбары праз 2 дні. Можа дапамагчы табе раздаваць значкі? Ну, можна. Ты хацела ўсім спадабацца, дык можа цяпер цябе выберуць са спагадай? Не абражацца. Пойдзеш на донарства? Каб хоць трошку не думаць пра... Ага. На абед піца-караблік. Нехта мусіць стаць яе блядскім капітанам. And they loved her in the town. She was a nice girl to build your dreams around. But there always is the kind of man likes to teach a nice girl what he can. She was a nice girl, and she told it with her eyes. She was a nice girl, too good for all the guys. But I always was the kind of man breaking things I could not understand. Lord, I'd love to hold her once again. No. Міс, з вамі ўсё добра? Як вас завуць? Мяне завуць Джулія Кампас. Я дачка Грысіэлы Кампас. Мы прыехалі на канферэнцыю па медтэхніцы. Яна была тыдзень таму. Дэл, ты нормально? Гей, я толькі хацела сказаць, спачуваю таму, што здарылася. Супер сумна і... Наогул, мне шкада цябе і тваю сям'ю. Дэл, ты ёбнулася, што ты творыш? Дэл, што такое? Дэл, што здарылася? І каму дасталася? Навалялі хоць? А не гош! Бля, што за нахуй? Якога хуя? The light just really catches it. So these are going to sell out within the next half hour, and here's what we're going to do for you. We are going to drop the price even more to an astounding, ready for this? $49.99. Я знайшла кота. Дэл.
у наступних серіях. Гей! Отдав сюди! Не чапай мене, гандон! Я, бля, у школу пойду! Гей! Стой, стой, стой! Говорить завуч Волца школи Алабастер. Вашу дочку покинули після уроків. Варіантів два. Бахнуть промову, каб натхніть народ на донати для школи, або забіть, як ви завжди робите. Виберу опошнє. Просто заставайся, коли хочеш. А ти куди попіздячиш? Без мене тобі буде лепей. Просто так звалиш, хуїла! Серіал агучаний студією Говорунбай. Щиро дякуємо Олександру Трушу, Івану, Сергію Довнару, Вовчику Лазарчику, Кобазєву, Іні Кусь, Джеку Ейчу, Євгену Барановському і усім фундаторам білоруського Уейна.